Прывітанне, сябры! Сёння з вами мы пачытаем твор Пятро Сіняўскага «Зачараваная гаспадарка». Казку казаць, не снапы вязаць, языком малоць, што моркву палоць. Калі ёсць ахвота, сядай каля плота, слухай, матай на вус. Жыў ды быў адзін беларус. Багацце меў, бо стаяў ля хаціны хлеў. Тут жа пуня для сена, на дровы павець. Што яшчэ трэба мець? Во-во, здагадлівы, карову, цялушку, курэй, ну і гэтак далей. І гэта не ўсё. Што даражэй любові навукі? Вядома ж, здароўе і моцныя рукі. Меў Гаўрыла і тое, і другое. А яшчэ за лесам луг, перад возерам агарод, у хаце печ, на печы кот, у святліцы калыска, у калысцы касец. Пакуль з соскай, але маладзец. І яшчэ два сыны ў Гаўрылы, яны бацьку ва ўсіх справах падмога. І на кірмашы з цыганом старгавацца, і за камель добра ўзяцца. Работу зробяць так, што і перад суседзямі не сорамна. З тым і жыў Гаўрыла пад Полацкам. Ад вяселля да наваселля, ад радзін да хрэсьбін, ад свята сонца да свята марозу. З дня ў дзень, з году ў год працай славіў свой род. Пакорны быў не толькі людзям. Бывала, дождж ідзе, ён кошык пляце, а на свята ў Гаўрылы гасцей поўна хата. Затое ж калі работа, у поцемках абуваў-разуваў боты. Сала з часнаком, з хрэнам еў, малаком запіваў, мабыць, таму на марозе пацеў і ў спякоту не млеў. Ладно, калі здаровы, усё адно, ці фасолю лушчыць, ці ехаць па дровы. З кожным годам усё лепш і лепш жылося Гаўрылу. Нават выпадкова часіна вечарком пасядзець на лавачцы ў двары і паразважаць, чаму лісце дрыжыць у асіны. А ў адлігу далёкі лес сіні, чаму камары таўкуць мак, а то на захад сонца глядзець проста так. Ды якая ж казка, калі ўсё добра? У казцы, як і ў жыцці, добра-добра, а потым як здарыцца, хоць у бубен бі, хоць у жалейку грай, а бядзе тое, па што прыйшла, памры, а аддай. То не ў бульбелі бяда, а бяда дык бяда. Дык вось слухай, падчаравалі Гаўрылу. Што, а гэта даўней на Белай Русі ўмелі. Хто ячмень малаціць, хто сеяць авёс, а хто ў суседаву шчыліну ўторкнуць свой нос. Ці там ведзьма шапнула, а можа нячысцік закруціў залом, такіх, вядома, калі зловяць, частуюць калом. Ды паспрабуй у каравуль, яны ж пра тое ведаюць. Ёсць жа на свеце людцы, такі ў жвіры рыдлёўкай капне, і то чарвяка парэжа. Знаць, у яго на раду шкадлівасць упісана. І пайшло ўсё наперакос. Залом быў ці не залом, а толькі карова ў Гаўрылы стала казой. Пойдзе гаспадар карміць худобу, стаіць яна, жвачку жуе. Толькі вочы занадта сумныя, як бы што сказаць хоча і не можа, і не ўмее. А прыйдзе жонка Гаўрылава з даёнкай. У хляве не карова, а каза. Сказы ж малако вядома, хоць ты яе па шэрсці гладзь, хочаш пугай лупцуй. Падоіць гаспадыня казу, даёнку хусткай накрые і бягом да хаты, каб суседзі такі сорам не ўбачылі. Ды ніяк не народзіцца той чалавек, які б здолеў свет спадмануць. Там побач з хлявом алешына расла, на ёй сарока сядзела, усё гэта згледзела і панесла па свеце. Каза барадой трасе, а Гаўрылава жонка пустую даёнку дамоў унясе. Сарока была той пароды, калі што добрае ўбачыць, тады маўчыць, калі ж у каго бяда, тады кпіць. Ды адна бяда не ходзіць.
Пасее Гаўрыла жыта, вырасце гірса. Сажне ячмень, то каласы пустыя, то зялёненькія, што і на печы пры патрэбе не прарастуць. Свіня паросіцца, Гаўрыла тузін сысункоў налічыць. Пойдзе гаспадыня іх малаком паіць, і лічыць няма чаго. Адзін для маткі бегае, і той як на чужых нагах. Косіць Гаўрыла луг, трава мядовая, духмяная, хоць чай вары. Зімой жа ад таго сена аж дух выварочвае. Квахтуху гаспадыня на яйкі пасадзіць, прывядзе куранят плойму, а як упёры ўлезуць адны пеўні. Адкорміць Гаўрыла парсюка пудоў у 12, асвяжуе парася. А зверху на ўсе напасці пацукі ў двары завяліся. Гаўрыла ў кот баюн сябе памаўзуе, па гаршках вяршкі злізвае, пацукі сабе ў нару цягнуць, што толькі пад лапу трапіцца. Кот баюн сядзіць на печы і чаруе сам сябе сваімі ж песнямі, а ў пацукоў у іхніх норах усю зіму паміж сабою дзяльба ідзе, муку на крупы, гарох на жыта. З той прычыны і ў Гаўрылы цяпер і плуг не арэ, то дождж у дварэ, то сонце паспяшаецца ўзысці, а куды ж без расы касіць ісці. У доме сваркі, калатня пачалася, Гаўрыла жонку ў бедах вінаваціць, яна гаспадара кляне, а на стале акраец хлеба ўсё меншы і меншы становіцца. Сам не свой Гаўрыла, па двары бегае, ад адной работы да другой кідаецца. На ўсё наваколле святая нядзеля ў звон б'е, людзей на свята склікае, а Гаўрылу і адпачыць часу не стае. Ад гасцей цураецца, да суседа не завітаецца, сыноў работай замучыў так, што ім і свет нямілы стаў. На худобу і тую злосць гоніць, каб у цябе морда не ўніз была, а ўгору, сама б зімою па лесе ежы знайшла. Адна ўцеха ў Гаўрылы, сыны як волаты выраслі. Два старэйшыя разумныя, а малодшы у жыце хрышчоны, алесем нарачоны, у лузе спавяданы, хлебам гадаваны, працай навучаны. Рукі ад зямлі чыстыя, душа ад неба светлая. Касой махне, бацькавых 2 пракосы зойме. Ну, не 2, дык 1,5, гэта ж казка. Вельмі добры быў алесь, а такому не ўсюды жыць лёгка. Палюбуецца Гаўрыла на сыноў, душу сцешыць, але як уздумае, што і ім біцца таўчыся над зачараванай гаспадаркай, як прывязанай карове на вытаптанай пожні. Месяц спаць замінае. І надумаўся ён сыноў выправіць з дому. Свет вялікі, можа, там сабе шчасця долю знойдуць. Цяжкім было развітанне. Цёмная хмара сонца закрыла, віхор узняўся, вось-вось з хаціны дах сарве, плот зваліць, ранетку яблыню з каранямі выверне. Але тут і дождж пайшоў, шчаслівага шляху напрарочыў. Сказаў бацька сынам: не ешце дармавога хлеба, бокам выйдзе, і не заставайцеся там, дзе здалёк гаварыць пачынаюць, бо чым кончаць, невядома. Ішлі браты сцяжынкай, прасёлкавай дарогай, шырокім бальшаком, доўга ці коратка ішлі, прыйшлі ў Полацк. Даўно гэта было, яшчэ стаялі рыштаванні на храме святой Сафіі. Ідуць па вуліцы, аж бачаць палац белакаменны. Над дзвярыма надпіс: «Міласці просім». Раз просяць, чаму не зайсці? Ім і дзверы адчынілі, сустрэлі ветліва, гаварылі мядова. Век такога браты не бачылі. Людзей у палацы безліч, скачуць пад музыку па люстэркавай падлозе ў заморскіх адзеннях. Навакол гоман вясёлы, жарты, смех. Светла і радасна тут, нібы ў лесе вясновым. Расказалі браты людзям пра бацькаву бяду, а ім лагодна раяць: заставайцеся ў нас, не знойдзеце вы адказу на сваё пытанне, а калі і знойдзеце, немалым розумам вялікія справы вырашаць. Агледзеліся браты, у палацы ні касіць, ні жаць, а жыць, пажываць, бяды ліха не ведаючы. Паесці захацеў, рукою змахнуў, адкуль не вазьміся, на стале віно, і белае, і чырвонае, мяса рэзанае, бітае, кручонае. Нагой тупнуў, музыка чароўная зайграе,
і тады свет белы бачыць не хочаш, як у тумане на лузе. Ды не камароў пракося карміць, а абцасы падэшвы не шкадуючы аб люстэрка падлогу біць. Вокам мігнуў, простым людзям нябачная такая прыгажуня з'явіцца, лашчыцца, песціцца, шукае, з якога боку да цябе падступіцца. Прабылі браты ў палацы 3 дні і 3 ночы. А як 1 хвіліну? Іх не гоняць, а самім куды ж ісці? Ды вось 3-го дня адчуў Алесь, што рукі ў яго брудныя, і памыць не ведае дзе. Ён туды-сюды, у каго не запытае, палацавы людзі толькі плячыма паціскаюць і глядзяць на яго, нібы ён пацука з'еў. Учуў хлопец душой сваёй светлай, пакуль не позна выбірацца адсюль трэба, стаў братоў клікаць. Хадзем адсюль, пакуль у багну не ўскочылі. Бацька наказаў хлеб толькі зароблены есці. Сярэдні Ніл прыслухаўся, а Глеб і вухам не вядзе, сам жа думае. Бацька нас шчасце шукаць выпраўляў. Яно тут. Няма ў мяне ахвоты ў брудным двары гліну мясіць ды гной трэсці. Алесь з Нілам сталі падымацца з крэслаў, каб пайсці. І не могуць, як хто прыляпіў іх да сядзенняў. Ды крутануліся і рвануліся праз дзверы і ходу. І ў добры час, бо хто ў тым палацы 4-ю ноч перабудзе, назаўжды там застанецца. Удзень там балі ды гулі, а ўночы такія справы рабіліся, якія лепш добраму воку не бачыць, далікатнаму вуху не чуць, тады хоць у пельку лезь. Далей пайшлі Алесь і Ніл па полацку ўдвух. Доўга ці коратка ішлі, стаіць на іх шляху палац гранітны. Над дзвярыма надпіс «Міласці просім». Раз просяць, як абмінуць? Ім і дзверы адчынілі, сустрэлі паважна, гаварылі мудрона, а калі браты расказалі пра зачараваную гаспадарку, адказалі так. Такую бяду рукамі не развесці, але ўвечары ноч чакаюць, справу складаную не распачынаюць. А вось раніца, як на той добры бок устанецца, то што учора была нерухомая бяда, стала крынічная вада. Пажывіце ў нас 1000 дзён і 1000 начэй, мы вам чорную кніжку дадзім, чытаць яе навучым, вось там і знойдзеце, дзе той чараўнік жыве і якім спосабам перамагчы яго. Каб даведацца, чаму не родзіць жыта і лён, не трэба вучыцца 1000 ночаў і дзён, адказаў людзям Алесь. А Ніл як бы і марыў усё жыццё навучыцца тую кніжку чытаць. У палацы застаецца. Хлеб тут не дармавы, мазгамі варушыць, не пустым аб парожняе агонь імкнуць здабыць. Так і развіталіся браты на прыступках палаца мудрасці. Далей Алесь пайшоў адзін. Тут змяркацца пачало. Цішыня навакол такая, альбо радуйся, ці нягоды чакай. Ідзе Алесь, а навакол мясціны незнаёмыя. І страх яго апанаваў, як бы вось-вось злыдзень на яго з лазіны скоча і ў горла ўчэпіцца. Раптам, як ішоў, так і ў сцяну каменную ўпёрся, ледзь лоб не расквасіў. Далей уперад шляху няма. Кінуўся Алесь у адзін бок, у другі, назад. Колькі крокаў прыбяжыць, нібы выйсце блісне, а перад ім у імгненне сцяна вырастае. Пот халодны ў хлопца на лбе выступіў, па спіне мурашкі забегалі, цёмна, жудасна, і ад каго літасці чакаць? Маўчаць халодныя сцены. Лабірынт гэта быў Змея Гарынавіча, і ніхто адсюль жывы не выходзіў, а калі выходзіў, быў у яго ўжо не свой розум, думаў той не сваімі думкамі, гаварыў не сваімі словамі. Б'ецца Алесь, як шчупак у нерадзе ў каменным мяшку. Ці ж можа маладая кроў змірыцца з няволяй, гарачае сэрца згаснуць у адзіноце? Здаецца яму, заваяваў бы любое войска, перамог бы любога злога асілка. Але ж з кім сілаю мерацца? З гэтымі халоднымі бяздушнымі сценамі? Спрабуе ён сцяну рукамі зрушыць, разарваць. Рукі акрывавіў,
Пазногці з пальцаў сарваў, ужо і ногі яго не трымаюць, рукі абвіслі, нібы голле ўніцай бярозы. І ўжо паўзком, плячом, спінай, а ўсё рвецца хлопец на волю. А калі зусім знямогся, распластаўся на сырой зямлі, уверсе неба бачыць, зоркі. Месячык поўны, ясны, жывы, але вельмі далёкі. Зірнуў Алесь на месячык і зразумеў, як далёка ад яго жыццё. Тут і згінуць яму невядомым. Вочы закрыў, і зарагаталі жудасным смехам сцены. Ха-ха-ха, прапаў ты, сын Гаўрылы, раздушым мы цябе, выцеснім з твайго сэрца сок дабрыні, разбавім ім сваю хітрасць, хцівасць і сквапнасць, і будзем гэтым віном белы свет паіць, тлуміць, каб больш такіх разумнікаў не знаходзілася, парадкі свае усталёўваць на зямлі гаспадара нашага, найчарнейшага змея Гарынавіча. Адкрыў Алесь вочы, маўчаць халодныя сцены, і ўспомнілася яму рака, што ля парога бацькавай хаты нясе невядома адкуль свае чыстыя воды у вечным спакойным задуменні. Такая плынь, такая магутнасць, ласкавасць, сіла і чысціня. І ён клікаў яе ў сваім перадсмяротным сне. І яна прыйшла сваёй несупыннай плынню. Ачуняў Алесь ад свежасці, і нібы сілы ў яго прыбавілася ў 100 разоў, а вада ўсё прыбывала, затапляючы каменны мяшок. Жудасны смех непрыступных сцен ужо захлёбваўся, траціў сэнс і моцнасць сваёй фанабэрыстай упэўненасці. Алесь не спужаўся вады, узрадаваўся ёй. Толькі б хапіла яе сілы, каб было яе яшчэ больш. Вада ж заліла хітры каменны мяшок лютага змея і ўзняла Алеся над ім, вынесла яго на квяцісты луг, на травы шаўковыя, мядовыя. Такія адным толькі пахам сваім добрага чалавека лечаць, думкі ясняць. Тут вада спала, вярнулася ў звыклае рэчышча, пацякла сваім спрадвечным шляхам, разводдзе закончылася. Алесь жа, як зусім ачуняў, агледзеўся. Ля самай дзвіны ён, на ўскраіне Полацка, да святой Сафіі рукою падаць. Тут і раніца новага дня настала. Па рацэ сонца зіхатнула, кожная кропелька радасцю засвяцілася, як і не было тых неадольных для чалавека каменных сцен. Глянуў Алесь уперад, там дарога, па дарозе воз едзе, на возе сена, на сене дзядзька ў світцы і ў лапцях лазовых. Каня паганяе, а конь і вухам не вядзе, хвастом не ўзмахне, ляніва ідзе, ногі ледзь перастаўляе, як бы ведае, куды спяшацца. Усё адно сюды, а потым назад вяртацца. Але не ў гэтым цуд, а ў тым, што конь крок ступне, хамлак сена далоў валіцца. Пытае Алесь у дзядзькі, чаму так? А я, брат, і сам не ведаю, адказвае дзядзька. А ты куды выправіўся? Расказаў Алесь сваё гора. А то як жа, раз у далёкі свет шукаць праўду рушыў, людзей пытай, першаму сустрэчнаму душу выкладай, не таіся. Вось бы знайсці тых старцаў, што Іллю Мурамцу сілы далі, розуму прыбавілі. Будзеш шукаць, знойдзеш, запэўніў чалавек. Там даведайся, калі ў мяне сена з воза перастане скідвацца. Пакуль дадому конь давалачэ, і травінкі не застаецца. А я табе скажу, каго шукаць трэба, перуна. А дзе ж яго жыллё? Не ведаю, брат. Пойдзеш, людзей не мінаючы, пакажуць. Ідзе Алесь далей. Поле ды балота мінае, куст лазовы, гушчар яловы. Сонейка яму шлях асвятляе, хмурынка набяжыць, ад спякоты прыхавае. Раптам бачыць Алесь, сярод поля чалавек стаіць. У фраку, на нагах чаравікі бліскучыя, і пугай шчоўкае. Узмахне пугаўём і шчоўк, узмахне, шчоўк. Што робіш? Прывітаўшыся, пытаецца Алесь. Хачу, каб ніва ўзаралася, адказвае чалавек. Пугай жа поле не аруць. Брат, сам ведаю. Але вось стаю ўжо каторы год і не магу адысціся.
Работа ў мяне такая, надакучыла, а ты куды? Расказаў Алесь сваю бяду. То ж даведайся ў свеце, дакуль мне тут сохнуць, але на зямлі ты не знойдзеш адказу. Хто праўды шукаць выправіўся, таму і карты добрай варажбіткі далёкую дарогу пакажуць. А ў дарозе, не ў парозе, усялякіх дзівосаў хоць у мех складай. Колькі там яшчэ вёрст адмераў, бачыць, чалавек на малых сварыцца, патрабуе, каб не займаліся пустой работай. А тыя з берага кідаюць камяні ў раку. На свайго ж апекуна нават не глядзяць. «Што за ліха ў цябе?» – пытаецца Алесь. «Ды вось хачу, каб ішлі буракі палоць, сена сушыць, а яны ад ракі ні кроку. Знайшлі занятак, камянём у ваду, боўць, а потым бурбалкі лічаць. І ў нататнік запісваюць. А ты куды?» – расказаў Алесь пра сябе. Многа яшчэ дзівосаў і пешых, і на калёсах бачыў у дарозе Алесь. Ды хіба ўсе пералічыш? Доўга ці коратка ішоў, прыйшоў да цёмнага лесу. А там на ўзлеску хатка на 4 камянях. У хатцы той знахарка чэрствы хлеб жавала, свой век дажывала. Адчыніў Алесь дзверы, парог пераступіў, а яна, на тое і знахарка, кажа: «Заходзь, сын Гаўрылы, даўно чакаю і клопат твой ведаю. Дапамагу, калі ты і сам магу. Сядай на лаву, слухай пра сваю справу». І знахарка расказала Алесю пра тое, як перамаглі добрыя асілкі Змея Гарынавіча, спалілі, а попел па белым свеце развеялі, распылілі. Ды ў 39-м царстве-гасударстве паміж дубам і ясенем лапік скуры яго паганай застаўся. Вось і ўзрадзіўся дармаед, павуцінне сплёў, ад яго цяпер усё зло на зямле шлындае. І брат Алеся Глеб у яго на пабягушках. Здолееш прайсці да замка змея, будзеш пераможцам. Не адзін добры маладзец спрабаваў, ды з чым выходзіў, з тым і вяртаўся. Ім жа лепш загінуць было, чым такі сорам. Дарогу ж да палаца ведаюць толькі людзі адной вёскі, але ў іх вечны разлад паміж сабой. Адзін аднаму ў вочы не глядзяць. Хто зможа іх прымірыць, таму і пакажуць, дзе змеяў палац. Дзень і ноч, суткі проч. Апыніўся Алесь у той вёсцы, пра якую знахарка расказвала. Людзі ў ёй панураныя ўсе, нібы толькі што старасту пахавалі. Толькі Алеся заўважылі, да яго кінуліся. У пасцілцы перад сабою нясуць штосьці. «Цябе сам Бог да нас прыслаў. Знайшлі мы чужое шчасце. На ўсіх яго не хапае, а аднаму аддаць ворагам астатнім будзе. Вось і носімся, як курыца з яйкам, днямі над ім прападаем, а поле неаранае стаіць, пожні някошаныя, печы халодныя. Ты ж чалавек прышлы, бяры яго сабе, збаў сяло ад навалы». Глянуў Алесь на чужое шчасце, а яно такое, што ні пяром апісаць, ні ў казцы расказаць, хіба толькі убачыць хоць разок. І не можа Алесь ад яго вачэй адвесці, прываражыла хлопца, шэпча яму салодкім голасам: «Кінь ты свае клопаты дробныя непатрэбныя, бяры мяне, будзеш маім гаспадаром, а я ўсё зраблю, чаго толькі твая душа не зажадае». І вяскоўцы яго ўгаворваюць: «Бяры, хлопча, яно ж нічыё, вось жыццём нацешышся». І ўзяў бы Алесь, як бралі ўсе добрыя малойцы, што да змея дабіраліся, узяў бы, каб не быў у жыццях хрышчоны, у лузе спавяданы, хлебам гадаваны, працай навучаны. У яго ж рукі ад зямлі чыстыя, душа ад неба светлая, а такім чужое шчасце вачэй не мазоліць. Але як людзям дапамагчы, каб чужое шчасце і ім вачэй не мазоліла? Узяў Алесь каня, прывязаў да яго чужое шчасце, гікнуў і памчаў конь у свет. Там, пэўна, і знойдзецца той чалавек, які згубіў яго. І адразу ў вёсцы нібы яшчэ адно сонца ўзышло.
Не стала больше чужое шчасце папярок горла нікому, і не хавалі цяпер людзі вачэй адзін ад другога, не таілі зайздрасць і злосць. Сяляне паказалі Алесю, дзе замак Змея Гарынавіча. Гэта ён падкінуў чужое шчасце, каб разлад быў, а ў адзіночку ніхто з усёй вёскі дарогі да палаца не мог знайсці. Маглі яе знайсці толькі разам. Ступіў Алесь на ганак палаца і толькі падумаў, як жа мне такое страшылішча перамагчы. А палац сам сабою і рухнуў, нібы скрозь зямлю праваліўся. На яго месцы трошкі пыл паклубіўся, а потым убачыў Алесь перад сабою луг квятністы, а на ім сам Змей Гарынавіч ляжыць, ледзь дыхае, вочы яго ўжо чорны свет не бачаць. А быў той палац ліхам крыты, жорсткасцю збіты, пад муркам яму была хлусня, хітрыкі дзвярыма, вокны на плётках віселі, сцены з нагавораў складзены, печы з ленасці. І не мог ён устаяць хвіліны перад праўдзівым і сумленным чалавекам. Уся ж сіла Змея Гарынавіча была ў яго палацы. Палац рухнуў, і стаў змей пакорны, нібы тая авечка. Агледзеўся Алесь, а побач з ім і брат яго, Глеб, той, што застаўся ў Полацку есці дармовы хлеб. Абшарпаны стаіць, нібы толькі што з жабрацкай дарогі. Скруцілі браты змея, у мяшок укінулі і назад у дарогу рушылі. Да знахаркі зайшлі, а яна і кажа Алесю: «Ёсць каля вашага дома крыніца з жывою вадзіцай. Набяры ў ёй вады, памачы бацьку рукі, вочы прамый. Ён і стане відушчы, чуць будзе». «Ён жа не сляпы і не глухі», – запярэчыў Алесь. «Вочы яго бачаць, але не ўсё разумеюць. Вушы чуюць, ды не тое, што трэба. А цяпер спяшайцеся, калі бацьку жывога бачыць хочаце». Памчалі браты, што духу ёсць, да бацькавай хаты. Па дарозе тых дзевакоў сустрэлі. Аднаму Алесь сказаў: «Абвясці ты сваім малянятам, што з сённяшняга дня ў іх такая работа будзе. Кідаць у раку камяні і бурбалкі лічыць, яны і разбягуцца адсюль». Другому сказаў: «Вось табе конь Змея Гарынавіча. Ты ж скідай фрак і чаравікі бліскучыя, абувай боты рыпучыя. Коня пугай сцябай, на плуг налягай, вось і ўзарэцца твоё поле». Трэцяму сказаў: «Не ў той бок сена вязеш, затое і звальваецца». Тым часам, пакуль сыны былі ў свеце, Гаўрыла дошак нагабляваў, труну зрабіў. З разладу і гора паміраць сабраўся, рукі злажыў і ляжыць, чакае старую з касой. Ды ў добры час Алесь з Глебам вярнуліся. Бацьку рукі, вочы жывой вадой абмылі, той і аджыў. Парадаваўся вяртанню сыноў і моцна заснуў, бо ўжо вечар быў. Браты ж тым часам зацягнулі мяшок са Змеем Гарынавічам на вясковую кузню і прыладзілі яго агонь раздзімаць. Вось адкуль горан у кузні. А Гаўрылу назаўтра ні свет ні зара певень разбудзіў: «Кукарэку, кукарэку, уставай, Гаўрыла, ідзі за раку. Там лён спее, жыта таўсцее, не дастанецца лайдаку». Дзівіцца Гаўрыла, што даўно не чуў, пра што певень па раніцах спявае. Схапіўся з ложка, сыноў разбудзіў, і заспяшаліся яны гаспадарку спраўляць. А певень ужо другі раз спявае, падганяе Гаўрылу: «Кукарэку, кукарэку, каровы малако на языку». Пагнаў Гаўрыла карову ў поле, прыгледзеўся. У яе пыса ўніз скіравана, вочы па зямлі шукаюць, значыць, і корм яе пад нагамі, а не над рагамі. Так і стаў Гаўрыла зноў разумець мову прыроды, адчараваў такі Алесь чары змеевы. З той пары ў Гаўрылы павялася узноў гаспадарка, і не была больш карова казой, а сякера касой. І сарока цяпер маўчыць, хіба толькі пра Ніла ўспомніць, і тады трашчыць. Пакуль Ніл усю навуку вывучаў, столькі папер спісаў, што не можа ў іх разабрацца. І цяпер з шафы ў шафу пераносіць, перакладае, пылам перасыпае, усё шукае, у якой запісаў, як бацькаву гаспадарку расчараваў. Вось вам і казка. А мне
лазы вязка. Вось такая цудоўная мілагучная казка «Зачараваная гаспадарка» Пятро Сіняўскага. Да пабачэння, сябры, поспехаў вам!